Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Якое на улице цудоўнае надворье, а? Я б целыми днями гулял бы и гулял. Ой, шкода, что яшчэ не каникулы. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Янка. О, а чего ты с кошиком? Мы з Лелей завтра ў лес збіраемся. У лес? Але навошта? Ягод яшчэ няма. Сапраўды, ягад няма. А вось некаторыя лекавыя расліны ўжо можна збіраць. Что ты сказала? Лекавые рослины? Менавіта, Топа. Янка, ты часам лес з аптэкай не пераблытала? Лекі набываюць у аптэцы. Гэта ты зараз гаворыш пра таблеткі ці мікстуры, а некаторыя хваробы можна і зёлкамі вылечыць. Ой, не могу. Хочешь сказать, заболел у тебя, например, живот? Сорви любую травку и пожуй яе. Не, я так лечиться докладно не буду. Топа, вядома, любая траўка цябе не вылечыць, нават можа і нашкодзіць. Бо ў нас у Беларусі сустракаюцца не толькі лекавыя, але і небяспечныя, нават атрутныя расліны. Ой-ой-ой-ой. Янка, хопіць выдумляць. Атрутныя бываюць змеі. Ну, яшчэ грыбы. А траўкі, яны ж усе амаль аднолькавыя. Топа, нічога ты пра раслінны свет не ведаеш. Яшчэ як ведаю. Улетку ў лесе паспеюць смачныя суніцы, чарніцы, маліны. Ой, вось гэта карысныя расліны. А ўсе астатнія нікому не патрэбныя. Не магу больш гэтага слухаць. Леля? Я! Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне. Салют. А чаго ты не можаш слухаць? Ой, таго, што на што пагаворыць пра расліны. Я нават на адлегласці гэта пачула, таму і з'явілася. А што я не так сказаў? Ты сцвярджаў, што расліны, якія не ядуць, нікому не патрэбныя. Ну так. А ты забыўся, Топачка, што расліны дапамагаюць нам дыхаць. Сапраўды? Нават малыя дзеці ведаюць, без раслін не было б жыцця на зямлі. Ну так, на гэта я забыўся. Але паветра для дыхання выпрацоўваюць вялікія дрэвы. Ну, можа, яшчэ хмызнякі. А што ўзяць з маленькіх травінак? Травінкі сапраўды маленькія у параўнанні з дрэвамі. Затое іх многа, таму яны таксама працуюць нам на карысць. Малайчына, Яночка, правільна. Але Янка сказала, што з дапамогай раслін можна вылечыць некаторыя хваробы. І не памылілася. Проста трэба ведаць, якія расліны з'яўляюцца лекавымі і правільна іх выкарыстоўваць. Ты ж так гаварыла, Леля? Так. Кожная расліна створана прыродай на карысць. І людзі здаўна вывучалі іх і перадавалі з пакалення ў пакаленне свае веды аб лекавых уласцівасцях раслін. Між іншым, Топачка, таблеткі ды мікстуры з'явіліся не так даўно, а лячыцца людзям было неабходна са старажытных часоў. Сапраўды. Пра гэта я неяк не падумаў. Эх ты! А між іншым, раслінны свет называюць зялёнай аптэкай. Вось як? Вось так. Таму з даўніх часоў людзі выкарыстоўваюць лекавыя магчымасці, як ты кажаш, травак. А прывядзіце мне, калі ласка, прыклад лекавай расліны. Калі ласка! Топачка, адгадай загадку, і ты сам яе назавеш. Сябры, а давайте разам адгадваць загадку Лелі. Ну, добра. Калі нешта забаліць, нават звер не выстаіць. З якой жа траўкі піць настой?
Яна зовется... Зверобой! Молодцы! Правильный отказ. А, бачу я такую расліну. Ой, виглядає доволі сціпла. Але мае вялікую лекавую сілу. Знішае шкодныя мікробы, якія прабраліся ў наш арганізм. Таму з яго гатуюць лекі, якія дапамагаюць пры самых розных хваробах. Гэта пра зверабой ты гаварыла, Леля, што ў даўніну яго называлі травой ад 99 хвароб. Малайчынка, Яначка, ты ўсё добра запомніла. А яшчэ я запомніла, што і добра знаёмыя нам рамонкі таксама лекавыя. Ты ну, рамонкі! Менавіта так, Топачка. Гэтыя сціплыя кветачкі дапамагаюць пры прастудах, запаленнях, а яшчэ рамонкавы напой выдатна супакойвае. Вось дык справы. Ніколі не думаў, што літаральна пад нагамі растуць лекі. Вельмі карысны і смачны напой можна прыгатаваць з шыпшыны. Смачны? А, это мне падыходзіць. Між іншым, твае любімыя маліны таксама лекавыя і журавіны. Сапраўды, Яначка, вітамінныя і лекавыя напоі з гэтых раслін вядомы людзям яшчэ з даўніх часоў. Так, Ліля, і што? Усё так проста? Захварэў, пайшоў у лес, з'еў любую раслінку і здаровы! Зусім не так. Па-першае, у раслінах трэба добра разбірацца, бо сярод іх і атрутныя сустракаюцца. А я што гаварыла? А па-другое, і карысныя расліны трэба збіраць у пэўны час і ў асобых месцах. Ого, гэта цэлая навука! Менавіта так, Топачка. А ведаеце што? А я таксама хачу больш ведаць пра лекавыя расліны. Возьміце мяне з сабой у лес. Леля, давай возьмем Топу. Толькі калі ты абяцаеш, што будзеш слухацца і не цягнуць у рот усе расліны, якія ўбачыш. Абяцаю. Ну тады добра, дамовіліся. Леля, дзякуй за такі цікавы расказ. Дзякуй. А зараз, можа, мульцік паглядзім. Ой, з задавальненнем. Ой, а зараз, мае маленькія, час рыхтавацца да адпачынку. Сапраўды? Трэба выспацца, каб заўтра ў лесе быць уважлівымі. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабранач, сябры! Чароўных сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.